Вітаю вас, сябры, з вами Альсевіч Бро. Гэта апошняя частка разбора айсберга Half-Life. Не буду цянуць час, мы пачынаем. Ходкія хэдкрабы выглядаюць значна заграбнейшымі і больш спрытнымі, чым звычайныя. Маюць больш тонкія, выгнутыя ногі, больш гладкае, лягчайшае цела і не маюць бачных ротавых апаратаў. Ходкія хэдкрабы маюць шмат адтульных вакалізацый з класічнымі хэдкрабамі. Звесткі пачаліся, калі фанаты Half-Life пачалі развіваць тэорыю, што G-Man – гэта Valve. У серыі гульні Half-Life G-Man з'яўляецца загадковым і уплывомным персанажам, які куруе вядамі ў гульнявым свеце. Яго сапраўдныя мэты і магутнасці застаюцца тайнай, і гульцам прапануецца толькі невялікая колькасць інфармацыі аб яго праз прабачэнні і падзеі. Гэта музыкальны файл з мода па Half-Life. Гэта карт няма ў фінальнай гульні, яны прапушчаныя, вы бачыце на экране. Па сутнасці, тэорыя крыкаў цытадэлі ўжо не з'яўляецца тэорыяй. Гульцы чулі гэты крыкі ў цытадэлі і аснавалі мноства розных тэорый. Быццам тым утрымлівалася нейкая іншая земная сіла, ці яна там знаходзілася. Людзям перамагло толькі акупацыйныя сілы, якія ў асноўным складаюцца з мадыфікаваных людзей і сінтэзаў. У гэтым дуэце Энс адказвае за клавішныя, акустычнае піяніна, гукавыя эфекты, сэмплаванне і рытмічныя прылады. Ламбард адказвае за вакальную партыю.